Віват першакурснік. Гэта свята, якое чыняе для новых студэнтаў дзверы ў мір захапляльнага студэнцкага жыцця. Тут нараджаюцца новыя першыя студэнцкія традыцыі, пачынаецца шмат знаёмстваў і таксама закладаецца фундамент для будучых дасягненняў. На традыцыйнай сустрэчы адміністрацыі універсітэта і першакурснікаў рэктар у сваёй прамове адзначыў важнасць гэтага этапу ў жыцці кожнага першакурсніка, падкрэсліўшы, што яны становяцца часткай вялікай акадэмічнай супольнасці. Ён пазычыў студэнтам не баяцца цяжкасцей, актыўна ўдзельнічаць у жыцці універсітэта і выкарыстоўваць усе магчымасці, якія дае навучальная ўстанова. Натхняльныя пажаданні датычыліся не толькі вучобы, але і асабістага росту, навуковых даследаванняў і будучай кар'еры. От обучения в ГУИРе я ожидаю получить, во-первых, получить новые знания, мотивацию и пообщаться с интересными, амбициозными и конкурентоспособными людьми, с которыми, возможно, у меня будут новые интересы, с которыми я смогу найти общий язык, поучаствовать в каких-то университетских активностях. У другім корпусе ўніверсітэта сабралася велізарная колькасць студэнтаў, якія толькі-толькі пачынаюць уваходзіць у дарослае жыццё. Акрамя афіцыйных выступаў, першакурснікаў сустрэла разнастайная займальная праграма. Тут выступаюць універсітэцкія творчыя калектывы, музычныя гурты, танцавальныя ансамблі і тэатральныя студыі. Гэтыя нумары дэманструюць, наколькі багатае і разнастайнае культурнае жыццё ўніверсітэта. На першым паверсе працуюць розныя інтэрактыўныя зоны, дзе можна пазнаёміцца з прадстаўнікамі студэнцкіх арганізацый, спартыўных секцый і клубаў па інтарэсах. Гэта не проста свята, гэта першы крок у новае жыццё і выдатная магчымасць для кожнага студэнта адчуць сябе часткай дружнай універсітэцкай супольнасці, знайсці новых сяброў і, магчыма, адкрыць для сябе новыя захапленні. Гэты дзень запомніцца надоўга, як пачатак важнага і насычанага перыяду ў жызні кожнага з першакурснікаў. Мы зычым усім студэнтам поспеха ў вучобе і яркіх уражанняў на гэтым новым этапе. Анастасія Контарова, Максім Максак, Даніл Лінкевіч, моладзевае тэлебачанне «БДУІР».